Привітання, Ігор. Привітання. Дякую, що зайшли до нас. Вижу ж меркування, що партії наші взагалі опозиційні, насамреч, вони не існуючі. От як ваша неіснуюча партія все ж таки змогла вилучити вас кандидатом у депутати? Ну, партія наша існує вже 29 років, тому казати про те, що вона не існує, це все неправильно. Тобто, таким чином ви просто вирішили зекономити гроші? Ну, коли гэта такая магчымасць ёсць, чаму б і не грошы не сэканоміць? Левая партыя, левыя погляды. Ну так. Левак, значыцца, да? Левы, так. Нема на цябе Павла Севярынца. Ну, я думаю, яму гэта не дапаможа. Тым не менш, малады хлопец, как бы здаецца дэмакратычных поглядаў, такіх рыначнік і ўсё гэтак далей, і левыя погляды, як яно звязваецца? Ну, я першая сям'і рабочых, там у мяне не было выйсця, у мяне не было, няма ніякай шляхетнай спадчыны ў загашніку. Таму гэта вельмі прыдатная і цікавая ідэалогія, якая дае магчымасць рэалізоўвацца, нягледзячы на тое сацыяльнае становішча. Можна сказаць, што ленінец. Не зусім. Марксіст. Марксіст, я мяркую, што ідэя сацыял-дэмакратыі, яна будуецца на марксісцкай ідэалогіі. Не сталінска-ленінісцкай, якраз такі марксісцкай. Значыцца, вот калі захоча там што-небудзь там табе сказаць такое там у сэрца, пакрыўдзіць цімянушку, можна сказаць, марксісты. Гэта, я думаю, камплімент, можна сказаць. Тут варта адрозніваць, што ёсць познія марксісты там і раннія марксісты. Вот, напрыклад, справядлівы свет, я мяркую, яны ўсё ж такі раннія марксісты. Сацыял-дэмакраты, яны прыхільнікі позняга марксіста, і у нас спачатку нацыянальнае пытанне, потым сацыяльнае пытанне. Да, тому без гэтага, як кажуць, немагчыма. І ў гэтым наша прывабнасць, ў гэтым наша моц, таму што мы спачатку думаем пра Беларусь і думаем пасля пра тое, пра нацыянальнае, і потым як у межах гэтага нацыянальнае пабудаваць адэкватную сацыяльную сістэму, каб усім было камфортна, каб у аснове быў не капітал, а ў аснове быў чалавек і задавальненне ягоных патрэбаў. Ты ўвогуле такі, можа быць, супраць багатых там? Абсолютна не, я за багатых. Чым больш багатых, тым лепш будуць жыць і бедныя, і дзяржава больш будзе лепш функцыянаваць. А больш... сам багаты? Ну, як сказаць? Ну, праўду сказаць? Ну, я не думаю, што... Я не горшы за астатніх, як жывецца ў Беларусі. Ну, колькі мільёнаў на рахунку ў швейцарскім банку? Ну, і рахунка няма, на жаль. І забаронена гэта рабіць. І пакуль не дацягнуў да таго, каб мець сродкі ў такіх установах. Ну, тут же ж разумееш, у кожнага свая мерка там багацця, таму можа быць ты ну, там... Ну, я скажу так, не так давно быў апублікаваны спіс агульная колька, 7400 мільянераў Рэспублікі Беларусь, якія ёсць у нас. Значит, ты не трапіў у гэты спіс? Ну, блізка. Колькі зарабляеш? Зарабляю мала. Хацелася бы, канешна, больш. Раней было больш, таму што гэта дазваляў і гэта фриланс. Гэта дзіўныя лічбы такія, мала. Я зараз патлумачу. Кіраўнік партыі, ён не зарабляе ніколькі. Гэта фактычна грамадская праца. Таму я не буду называць суму, але я скажу, што ў мяне ёсць чым параўноўваць. Калі я займаўся журналістыкай, гэта было значна цікавей, таму што я мог рабіць рэдактарскую працу, я мог рабіць і карэктарскую, і перакладніцкую, пісаць артыкулы, і яшчэ падпрацоўваць у прыватнай арганізацыі, дзе, в прынцыпе, я бесперапынна з'яўляюся супрацоўнікам. І, канешна, зараз у сувязі з тым, што няма магчымасці утрымліваць старшыню за кошт сабраных складак, а іншых магчымасцяў у партыі для існавання няма, то, канешна, ёсць чым параўнаць, кажу, горш. Галадаеце? Ну, не галадаем, но ну, то есть лічбу не назавеш? Не назаву. Чаму? Потому что яна кожны месяц на по-розному. Сярэдняя тэмпература? Сярэдняя, як па Беларусі. 500 баксаў? Ну, можа, крышку больш бывае ў розныя часы, але каля гэта. Ну, пэўная частка колькасці беларусаў можна і пазайздросціць лідару партыі. Таму што... У якой колькі сябраў?
1216 на початок студня 2019 года. Бок у нас у адрозненні ад спісаў, якія можна пабачыць на сайтах розных палітычных арганізацый, дзе лічбы ну просто нейкія астранамічныя. Мы, першае, не гонімся за такой колькасцю, па-другое, у нас індывідуальнае сяброўства, мы ведаем пра кожнага чалавека ўсё. Мы перыядычна спісы спраўджваем, дадаем, развітваемся з людзьмі, як кажуць, гэта працэс такі дынамічны. Вот. Ну, прыкладна ў год у нас такая ратацыя каля 40-50 сябраў. Мёртвых душ няма. Фактычна няма. Таму што фактычна няма гэта. Я тлумачу. Ёсць тры катэгорыі людзей, якія знаходзяцца ў нашай партыі. Першая катэгорыя гэта тыя, якія згодныя, ну, мы сябры партыі, вот нас мяцёлкай не выганіш, але нікуды нас не запросіш у сілу таго, што, ну, я працую, я не заняты, скажам, не хачу пакуль свяціцца, бо час яшчэ не той, так? Другая катэгорыя гэта людзі, якія ўжо здатныя дайсці там да сходаў, пасяджэнняў, мерапрыемстваў, семінараў, канферэнцый. Да, это другая катэгорыя. І трэцяя катэгорыя гэта актывісты, гэта лідары, кіраўнікі, сябры цэнтральнага камітэта, прэзідыума, гэта публічныя асобы, якія ўдзельнічаюць у тым ліку ў выбарчых кампаніях, пастаянна на відавоку, на слыху. Вот. Такія вот тры катэгорыі грамадзян удзельнічаюць у незалежным назіранні, вылучаюцца ў склад участковых, акруговых, тэрытарыяльных камісій. То бок, ну, паўнавартасна жывуць. Таму я мяркую, што зрэз нашай партыі, яго, ў прынцыпе, можна перацягваць на любую існуючую партыю дэмакратычную ў Беларусі, в прынцыпе, будзе такая ж сістэма, структура, што вот ёсць там 300-400 актывістаў, на якіх ты можаш ахапіць падчас, скажам, нейкіх актыўных дзеянняў. Вот астатняе это пасіўныя і больш пасіўныя сябры. Ты часта сустракаешся са сваім куратарам? Якім? З камітэта? Бачыўся двойчы ў сваім жыцці, гэта было, зараз прыгадаю, 2004 год. 2006 год. Тады прыйшоў да мяне супрацоўнік, які прадставіўся Ігорам Евгеньевичам, выгнаў начальніцу аддзела кадраў прадпрыемства, на якім я працаваў, гэта быў Магілёў Ліфтмаш, ну і сказаў, што хоча са мной пагаварыць. Ну, вот у сувязі з тым, што я тут актывіст, значыць, ты расплакаўся адразу, ну, напісаў паперку аб супрацоўніцтве. Нічога не пісаў, нічога не падпісваў. Я да яго варожа паставіўся. Я фактычна ад яго адбіўся, але ён быў настойлівы малады хлопец. Ён прыйшоў праз пару тыдняў зноўку, сказаў, што Ігар, ўсё, жарты скончыліся. Значыць, давай канкрэтна, альбо ты вот з намі, альбо, як кажуць, у цябе будуць у жыцці праблемы. Я сказаў, што я не з вамі. Ён сказаў, я цябе па-чалавечы шкадую, таму што з гэтага моманту ў тваім жыцці пачнуцца праблемы. Я мяркую, што, ў прынцыпе, праблемы ў мяне пачаліся, бо вельмі хутка мяне папрасілі з Магілёва Ліфтмаша. Яны, канешне, спрабавалі мяне пераканаць, што трэба сябраваць, значыць, і не бегаць, скажам, са сваімі дэмакратычнымі ідэямі, а ціха сядзець, завесці сям'ю, працаваць і не лезці ў ніякую палітыку. Ну, мне, канешне, гэта было нецікава. Выкінулі адзін раз, потым выкінулі другі раз таксама з прадпрыемства камерцыйнага, таму што таксама не прайшоў праверку. Вот. І я мяркую, што гэта ўсё тыя праблемы, пра якія папярэджваў той так званы куратар. Ну і от з тых часоў, от ужо мінула год 13, а куратара ўсё нема, не бачу. І дзякуй Богу, але таму, колькі разоў яны спрабавалі падабрацца да сяброў, якія вакол мяне, колькі яны сяброў настройвалі супраць мяне, я, ну, в прынцыпе, уяўляю, што гэта за сябры, хто да іх падкатываў, што яны внушалі. Усё робіцца на тое, калі з'яўляецца новы актывіст, значыць, адбіць ахвоту актыўна ўдзельнічаць у жыцці арганізацыі. Неяк Владзімір Некляеў мне на маё пытанне, ці ведаеце вы, хто ў вас у «Гавары праўду» быў стукачом, сказаў, ведаю. Прозвішча не назваў, но сказаў, ведаю. А кажу, а чаго вы яго, ведаючы, не выгналі са структуры? Ён кажа, калі ведаеш, лепей трымаць яго побач, бо выганіш
прийде новый, и не будешь ведать кто, а так ведая кто. Абсолютно, моя рацию. Кто побач с тобой таки? Я скажу так, коли сапраўды у супрацоўнікаў конторы нема інфармацыі, яны тады пачынаюць тягаць розных актывістаў, запытваюць, што там было. Па меншай меры так было раней. Але калі хтось з гэтых 600 кудысьці выезжае разам з групай, і група вяртаецца, ніякіх праблем не было, значыць ён зліў адпаведную інфармацыю. Мне, в прынцыпе, не важна, хто ў нас з 600, мы, в прынцыпе, разумеем, што можа быць... Ведаеш ці не? Ну, я здагадваюся, хто можа быць, і я здагадваюся, што это можа быць абсолютна не адна асоба ў арганізацыі. Вот. Але мы адкрытыя, мы ж кажам, што мы дэмакратычная арганізацыя, таму павінны адпавядаць усяму гэтаму. І мы публічныя. Бо про то, што мы гаворым кулуарна, мы гаворым пра гэта публічна. І гэта варта разумець, што супаставіўшы, ты нічога тут дадатковага не знойдзеш. Пра тое, што мы там гаворым у сябе на офісе, я магу гаварыць тут альбо публічна на ўсю краіну. Ігар, ну от глядзі. Займаешся ты палітыкай, хай ты нават лідар партыі з аднаго боку. Ну кажы, калі казаць пра палітычную будучыню, то в ближайшей перспективе, ну, мы, конечно, все спадзяемся, что прыйдзе час, будуць там зменіцца ситуация, сумленные выборы, але пакуль перспективы политичной асабліва нема. Ну, вот як на Заходе, вот ты лидер партии, потом ты щабра парламенту, потом ты в Аураде представляешь и так далей. Нема перспективы политичной. Ну, чого? В ближайшем будущем. Это все... Политика, она вельми такая цікавая и... скажу так, цікавая, таму што ты ніколі не ведаеш, чым можа скончыцца любая, па-першае, выбарчая кампанія, а па-другое, любое там сацыяльны пратэст, там знешняе атачэнне наколькі зменіцца, наколькі пачне мяняцца суадносіны ўнутры элітаў. Я разумею, што рухі яны ва ўсіх напрамках ідуць, проста пакуль яны не сышліся ў адным месцы, каб гэта паспрыяла змене ўлады. Таму я абсалютна аптымістычна гляжу ў першую чаргу на будучыню, ў першую чаргу, як мне сказалі не так даўно супрацоўнікі аднаго райвыканкама, што вы ж маладыя, у вас ўсё яшчэ наперадзе, і вы павінны нават быць тут, як кажуць, удзельнічаць ва ўсіх гэтых кампаніях, хаця б даваць надзею на тое, што ў гэтай краіне магчымыя змены, таму што тое, што адбываецца, так ужо трываць немагчыма. Мы нясем вось гэты сцяг праеўрапейскай партыі, сцяг партыі, якая выступае за дэмакратычны парламент, каб не было ў нас пасады прэзідэнта, каб нашы сацыял-дэмакратычныя ідэі панавалі ў грамадстве, каб на іх падмурку развівалася грамадства, таму што гэта самы лепшы сцэнарый таго, як можа выглядаць Беларусь. Гэта скандынаўскі варыянт, гэта Швецыя, Нарвегія, Фінляндыя, там, дзе моцныя былі сацыял-дэмакраты, там і краіны здолелі пабудаваць краіны дабрабыту. Да гэтага варта імкнуцца, паказваць людзям, што ёсць альтэрнатыва, што гэта альтэрнатыва адэкватная, не сядзець проста гарлапаніць пра тое, што вот, скажам, Лукашэнку ў адстаўку, яшчэ кагосьці ў адстаўку, усе на плошчу, зараз зробім рэвалюцыю. І тут варта разумець, што можна зрабіць, скажам, глупства якое-небудзь, зрынуць, умоўна кажучы, уладу, а што заўтра? Ёсць у каго каманда у гэтых так званых рэвалюцыянераў. Ёсць праекты закону гатовыя. Яны супраць рэвалюцыі, вы за... Мы за эвалюцыйны шлях развіцця, і любыя сацыял-дэмакраты, яны прытрымліваюцца гэтай лініі. Але я ўжо казаў і неаднаразова кажу, калі успыхне народная рэвалюцыя, это калі ўжо і палітыкі, і палітычныя партыі не будуць мець да гэтага дачынення, але настане такі момант, то, натуральна, у нас не застанецца ніякага шляху, як далучыцца да гэтага. Не выключаю, што дзесьці і ўзначаліць гэты працэс. Як табе такая эвалюцыя? Сёння ты лідар апазіцыйнай партыі, заўтра ты, да прыкладу, там загадчык аддзела ў райці аблвыканкаме, паслязаўтра ты, там, скажам, дэпутат аблсавета, праз там тры умоўных дні
ты депутат палаты представников, потом ты там у міністерства яким-нибудь, намісник міністра. Я думаю, что ты, Змітер, ты вельми довго вибудовуєш ланцуг. Якраз таки політика, гэта... Я не про політику, я про пропанову. От приходить до тебе не Ігор Євгенійович, а нормальний, серйозний чоловік з адміністрації президента, чи там, ну я не ведаю, там з... аналітичного центру при президенті і пропонує, говорить, ну, треба ж еволюція, давайте еволюціонуйте во владу таким чином. Ну, перше, таких пропонов не було і навряд чи вони будуть, тому що коли я їх 13 років відправив тому, то я думаю, я не впевнений, що я їх і зараз відправлю. В принципі, так поступали шмат хто з моїх колегів, і вони, як кажуть, чисті. Со своим сумлением, что яны не, ну, не подыграли, не повелись на гэта, потому что в большинстве выпадков это все обяцанка, кажется, оцанка дурню радость, потому что и мне пропоновали тады, калі я працавала на предприемстве, что мы тебе будем допомагать, тебе добра будет сприяться, кажуть, кар'єра и гэтак далей и тому подобное. Але практика, она показывает, что гэта цяго на ўсяго абяцанка цацанка, каб узяць з цябе абавязальніцтва і потым табой, я кажу, шантажаваць, мець цябе на кручку. Таму самы найлепшы варыянт развіцця падзей – гэта свабодныя, справядлівыя выбары, сумленны, адкрыты падлік галасоў, і кожны займае сваё месца ў гэтай сістэме. Пасля гэтага старт рэформаў, таму што ўсе гэтыя райвыканкамы, аддзелы і гэтак далей, іх рэальна трэба рэфармаваць, потому что яны уже давно отстали от сучасности. Калі параўноўваць там уладу, яна далёка ўжо ад народа, яна адстала ад усяго працэса. Апазіцыя таксама адстала, таму што няма матэрыяльнай тэхнічнай базы. І народ, канешне, дзіўна вот зараз сядзіць, часам так глядзіць, ну што там улада, яны там нас дасталі, а што апазіцыя можа, а не можа. Нічого. Ну вось што можа ваша партыя? Наша партыя, яна працуе ў межах нашай праграмы, ў межах нашага статуту, тое, што робіць звычайная палітычная партыя ва аўтарытарнай краіне. Спробую удельничать. Чекайте, что я нам можем на сегодняшний день? Наша партия, да. Ну, по-перше, мы, как организация, можем вылучать своих представников. А что вот мне, звучайно, мужихару Беларуси? Представников, местовые советы, значит, накировать в назиранье. Як звучайному громадянину мы показываем альтернативу развития, альтернативный шлях развития Беларуси. Вот, глядите, мы, например, 100 год назад наши пращуры, скажем, да, основальники Белорусской Народной Республики, в большине якой были социалисты, социал-демократы, они створили эту краину. И они лечили, что их идеал повинен справиться. Беларусь не в складе России, Беларусь незалежная, Беларусь демократичная. На жаль, мы пока не демократичная. И как реализовать у полной меры ось тое, задумки, те идеи, которые были огучены еще 100 год тому, кажут, мы існуем зараз, потому что этот процесс не завершен. Тем не менее, вот шмат кто с активистов былых разных партий, там, руховых и так далее, про певный час, ну, пришли до высновы, что это все, конечно, идеалы добро, але треба жить, треба зараблять, треба утримливать семью. Абсолютно. Сошли с активной политики, скажем так, занялись бизнесом, там, ти уладковались на працу, ти съехали за мяжу и так далее. Я разумею твои там действия идеалы, накольки я не шчырые, это хай застается на твоим сумлении, але тем не меньше, вот, ладно, ты там вот вырашил, что я буду там вот со стягом, с тросточкой уже потом буду с кийком, але со стягом и бегчи там наперед. А жонка вот тебе скажет, Игорь, да коль уже займися бизнесом нарешті и принеси гроши нормальные в семью. Ну, покуль не говоря. Завтра скажет. Ну, значит, будем глядеть. Хорошо, и что зробишь? Покуль я займаюсь организационной партийной працей, покуль это, я кажу, мой стяг, який вот треба донести до наступного старшини. Ну, а далее натурально. И буду, я меркую, займаться тем, чем занимался, просто больше активно. Бо зараз я уже сказал на початку, что активность в этом снижена, потому что, ну, немагчыма это все поспевать. Наплыв просто информации велизарнейший, велизарная колькость контактов, разных контактов с разными сябрами, с организациями там, и так далее. И просто, ну, пробить вот эту право додатково зароблять, это проблематично.
С одного боку, вот вы кажете, что треба корыстаться этой выборчей кампанией для того, как прийти до людей, показать там, что есть альтернатива, скорыстаться у вынику махчимостью обысти закон об массовых мероприемствах и не платить милиции за то, что она небыто оховывая ваши там пикеты. По прайс-листу. Да, с одного боку. С другого-то боку, вы же разумеете, что выборов нема. Абсолютно. И закликаючи людей за вас голосовать, не закликаете? Абсолютно. Мы закликаем голосовать за социал-демократов тады, коли в Беларуси будут свободные и справедливые выборы. Покуль же мы показываем, что мы есть. Мы удельничаем для у выборшей кампании для развития партийной системы, потому что рано или поздно мы до этого повинны прийти. Поглядите, насколько зараз оживилось политическое життё после 2016 года, когда палату... Да, оно перед каждыми выборами оживляется. Палату представников в 2016 году были призначены две умовно-демократичные особы. Так? Умовно-демократичные? Ну, скажем так, один человек заявлялся сябром партии, другие не заявлялся. Тому, ну, агулом. Демократичные, але ж демократичные... Але умовно. Не, демократичные это больше все-таки для политических организаций. Формулёвка. Тому гэта спровокувала у пэўнай ступені ажыятаж сярод вялікай колькасці партыйных арганізацый. Я ведаю, зараз 15 палітычных партый у нас зарэгістравана, нібыта 13 з іх вылучылі сваіх кандыдатаў у дэпутаты для ўдзелу. Ну, некаторыя там шмат, некаторыя менш, але ў спадзяванні, што хоць хтосьці, скажам, паспраскоча, кагосьці прызначыць, хтосьці там рэалізуе свае амбіцыі, магчымасці. І некаторыя эксперты лічаць, што градус ўлада зніжаць не будзе. І ось было два, ну стане два, ну можа быць тры. Але гэта можа быць я буду з адзін з гэтых двух. Натуральна, у гэтым, я кажуць, спадзеў на тое, што ну вот я ж тут сяжу, а тут бац, міністэрскі аклад, я кажуць, і... В принципе, на 4 года, ну, может быть, на 3, как с этой палаткой. Ну, а может, на 5, когда будут изменения? Ну, я думаю, маловероятно, я думаю, 4 годами. Добро, когда мандат не вы, там, как это правильно ты сформулировать, когда ты его сам не заработал своей працей, а тебе его выдали, то вот, например, за что выдать... Вот, я улада, я сяжу і думаю, вот за што мне выдаць Барысаву? Барысаву, я думаю, выключаны з гэтай схемы, і яму ніхто мандат не выдасць. І выключаны, як я ўжо казаў, года з 2006-го, калі не падпісаў вось гэту цыдульку, а вы вот знаю, ведаеце, што вы зараз сказалі? Вы зараз фактычна сказалі, што Канапацкая і Анічым свой час некалі такую цыдулку падпісалі. Змізеры, гэта вы зрабілі такую выснову. Я кажу пра сябе. Таму я думаю, што я не буду тым чалавекам, якога прызначыць. Ну, але, добра, не падпісаў ён шостым годзе, а мы зойдзем з другога боку, мандат дадзім. Але я буду тым чалавекам, які лінейна застаецца стабільным, выказвае пазіцыю нашай партыі лінейна, як кажуць, не... виляючи, и все идет, как кажут, у нас в ответственности с плана. Тому мы будем робить то, что робили. Будут мандаты, не будут мандаты, яких, конечно, на мою думку, у нас не будет. Ну, а коли дадут, возьмешь? Ну, я человек коллективного то есть склада. Так не буду. Я командный игрок, мы это отмеркуем. Не брать, значит, как кажут, еще неведомо, кольки находится, ну вот в стане не системной оппозиции, не иметь поразумения того, что отбывается там в парламенте, спробовать быть больше публичным, больше уваги СМИ, больше проектов, больше инициатив, скажем, и это быть на слуху. Это когда там находится альбо, как кажут, нічога не рабіць. Карацей, гэта пытанне дыскусійнае, зараз яно ў партыі не абмяркоўвалася, але кулуарна, публічна не абмяркоўвалася, але кулуарна, скажам, людзі гатовы да таго, каб сустрэцца і пагаманіць. Пры якіх умовах ты згодны адмовіцца ад сваіх палітычных амбіцый, калі там паўстане пытанне, там, скажем, что мы можем нечто зарабіць, калі аб'яднаемся, а там вот, ну, розныя палітычныя структуры. Але вот тады лідэрам будзе не Барысаў умоўны, там не Кучук. Я скажу, у чым праблема? Не то, што праблема. Вот
правильно Змітер почав казати, що ярку особу супроставити Лукашенки, коли казати про президентські кампанії, в Білорусі зараз немогчимо. І хто би зараз що не робив і не пропонував особи, вельми складано вибирати особу, яка не ліпше, не горш за тебе. Вона, в принципі, така ж сама, як і ти. Та, і тоді повстає у всіх питання, а чого йон, чому яна, і так далі. Я міркую, що тисячу год тому наші пращури, вони тому і вікінгів запрошали на трон, каб бути, ну, знайти чоловіка, який, ну, хоч, як кажуть, може бути, не свой, скажімо, але от придатний до гэтага. І тому альтернатива тут якраз таки не треба виставляти особу, якраз таки треба виставляти колектив гэтай особі. Тому що супрацьстаяць ёй можа толькі якраз таки аб'єднаная колькасць організацій. І тут уже немає значення, хто буде, скажімо, керівником. Головне, що є згода. І коли буде, звісно, ротаційний принцип, ну, у сярод гэтых організацій керівників, то гэта, звісно, буде тільки умацаванню іміджу і кожної організації демократичної супольності в цілому. Тому гэта моя така панацея, моя така пропанова, що треба у гэтым робити. Тому що не варто чекати, що хто-то з міністрів скаже, що все, йду в опозицію, значить, кидаю, як кажуть, пальчатку ось гэтым былым своїм колегам, йду на ви, значить, і удзельнічаю там у кампаніях. Ну, звісно, при таких умовах, де перемагчи немагчыма, ніхто гэта рабіць не будзе. Неяк была прапанова, агучаная Лебедзькай, каб от, так бы мовіць, гэтым сцяганосцам, пад сцягам якога аб'яднаюцца ўсе, стала Святлана Алексіевіч. Зразумела, яна адрынула гэтую прапанову, але раптам пагадзілася. От, сказаў бы Барысаў, я згодны там наступіць на горла сваім палітычным амбіцыям і буду от за пад у цені Алексіевіч. Алексіевіч, яна не ў Беларусі нарадзілася, таму з гэтай схемы яна мусіць быць выключана, таму што не мае магчымасці ўдзельнічаць у выбарчай кампаніі. Я думаю, ведае гэта цудоўна і прэзідэнт, і сама Святлана Алексіевіч. Але асаблівасць нашай арганізацыі, магчыма, можа быць у параўнанні з іншымі, яна заключаецца ў тым, што не Барысаў прымае адзін рашэнне. Мы калектыўна прымаем рашэнне. Як мы прымем, так яно і будзе. Просто некі калектыўны разум. Да, складана на самой справе. Калі, як мурашкі. І калі, як кажуць, сцябаюцца з еўрапейскіх дэмакратый, што будзе гэта доўга, гэта тягнецца, гэта вот. І оно на самой справе так і ёсць. Да? Таму шмат хто стамляецца часам ад дэмакраты, аддаючы перавагу аўтарытарнаму стылю кіраванню, бо гэта вот тут, зараз, цяпер трэба на, хачу, вазьмі. Кажуть, а тут треба вирішити, погомоніти, проконсультуватися, да? Це так працює. Ну, значить, прийшли до вислови, що все ж таки громада – це не керуємая там, некій, там, лапой з неких спецслужб чи з адміністрації партія. І що ця партія не підманує виборщиків, тому що не закликає їх йти голосувати, а просто карыстаецца выбарчай кампаніяй, ну, каб тусануцца. Падкарэктую, каб не тое, што тусануцца. Тусануцца, я думаю, мы на апошнім завершальным пікеце тусанемся. Першае, дзеля таго, каб паказаць альтэрнатыву, адэкватную альтэрнатыву ўладзе. Другое, дзеля таго, каб скарыстацца ўсімі магчымасцямі, якія прадастаўляюцца, скажам, бясплатна, як одна сябровка твоя казала, у нас социальная кампанія, для выбарчая кампанія. І третя для развіцця партыйнай сістэмы, тому што я як не толькі кіраўнік партыі, але як палітолог, я таксама зацікаўлены ў тым, каб партыі ў нашым грамадстве занялі сваё пачэснае месца, каб яны сталі суб'ектамі палітыкі. Слухай, от перад кожнай кампаніяй партыі кажуць, што мы ўдзельнічаем у кампаніі дзеля таго, каб людзям паказаць, каб от сябе прарэкламаваць, каб людзі да нас прыйшлі. Калі б пасля кожнай кампаніі ішлі, да, то у вас ўжо павінна было быць, ну, як мінімум 100 тысяч сябраў. Ну, 100 тысяч, я ж кажу, што... Так вот, чаму? От у кожную кампанію вы рэкламуеце сябе, каб у людзі да вас ішлі? Якія сутыкаюцца з, скажам, уеж так, контакт. Ён прыйшоў у партыю, яго ўсё цудоўна, але як толькі з ім пракантактавалі, вось гэтыя супрацоўнікі спецслужбаў, значыць, ён
тады пачынае альбо дыстантавацца, альбо сыходзіць, увогуле ніколі не з'яўляецца ў тваёй арбіце, альбо зніжае свой узровень проста да, ну, сяброўства фармальнага ў арганізацыі. Пад ціскам у нас могуць не быць толькі там пенсіянеры, беспрацоўныя, людзі, якія маюць сваю справу, скажам, такую невялікую, фрылансеры. Все астатнія гэта сядзяць пад моцным абцасам, і таму мы не можам выставіць там, скажам, 110 кандыдатаў у дэпутаты, таму што ў нас ёсць людзі. Яны гатовы ўдзельнічаць пры, ну, пры нармальных умовах, але яны не гатовы быць ахвярамі і не з гэтага рэжыма, да. Так, скажам, палітыка ў аўтарытарнай краіне это ахвярнасць у любым выпадку. Ну, у нас, ведаеце, такая, ну, як это больш пераборлівая ахвярнасць такая, ну, у вас, да? У нас не такая брутальная дыктатура ў параўнанні з іншымі. Ёсць з чым параўноўваць. Скажам, яна пакуль не лезе канчаткова, скажам, там, у прыватнае. Не, я пра тое, што тысячу там сколько там 200-400 сябраў 216. І 216. 1216 і 110 кандыдатаў у дэпутаты не знайсці. Я перад гэтым задаўся такой мэтай знайсці 110 чалавек. Першапачаткова было жадаючых недзе 75, у выніку мы 50 вылучылі, 41 данесла дакументы, 30 былі зарэгістраваны кандыдатамі ў дэпутаты. Я ўжо кажу, што нават з гэтых людзей варта разумець па катэгорыях людзі. Ёсць людзі непублічныя, гатовыя, скажам, проста чымсьці дапамагчы. Ёсць людзі, якія могуць там у камісіі працы паўдзельнічаць. Ёсць людзі, якія могуць там прыйсці на мерапрыемства, там паўдзельнічаць семінары, арганізаваць семінар, там трэнінг і гэтак далей. Але ёсць тыя, хто могуць удзельнічаць. І сярод тых, нават у нашай партыі, хто выступае супраць удзелу ў гэтай выбарчай кампаніі, значная частка. І толькі па гэтай прычыне мы не выставілі 110 чалавек, а не ад таго, што гэтых людзей няма. Бо партыя гэта канцэнтрацыя амбіцыйных людзей, лідараў, якія прэтэндуюць на тое, каб быць як мінімум у парламенце, быць будучымі міністрамі, кіраваць гэтай краінай. І, на жаль, вось гэтая Беларусь это пакуль краіна страчаных магчымасцяў. У нас зламаны вось гэты палітычны ліфт, калі немагчыма праз выбары заняць сваё месца ў гэтым грамадстве, прадстаўляць інтарэсы групы людзей, сваёй арганізацыі, быць суб'ектам палітыкі, ўплываць на працэс прыняцця рашэння. У нас гэты ліфт зламаны. Ты нам расказаў такую страшную пужалку пра тое, як у 2006 годзе цябе там спрабавалі завербаваць і ўсё такое, што расказаў, які ты сумленны, не паддаешся і ідэальны палітык. Праходзіць там гадоў 10-15, мяняецца ўлада, адкрываюцца архівы, і раптам мы даведаліся, што Барысаў, та і па задавальненнем задавальненнем сам прыйшоў, сам папрасіў, прачытаю, сам папрасіў, хто стукаў на мяне і хто гэта зразумела, знаеш, яны ж там как бы мы ведаем гісторыю, калі адзін на аднаго агенты стучалі. Я да таго, што і раз там даведаемся, што Барысаў ты і падпісаў, і зараз вот на выбары хадзіў па заданні там, бо вот трэба было людзей пад. Што будзеш рабіць? Будзеш станавіцца на калені і прасіць прабачэння ў беларускага народа, ці з'едзеш за мяжу? Няма чаго прасіць, бо тут маё сумленне абсалютна спакойнае, то бок калі я гэтага нічога не рабіў, то гэта якраз такі праз 10 там ці колькі год гэта будзе найлепшае пацвярджэнне цяперашніх маіх слоў. Да, удзелу ў выбарах не заклікаеце, выкарыстоўваеце кампанію. Што для вас, які вынік гэтай кампаніі, вы скажаце, што, ну, у нас усё атрымалася так, як мы хацелі? Калі я скажу зараз то, што нам атрымалася, то ўлада зробіць усё дзеля таго, каб гэта не атрымалася, то, што мы задумалі. Я прапаную пасля выбарчай кампаніі сустрэцца, і я тады раскрыю некаторыя моманты, чаго мы спрабавалі і хацелі дамагчыся падчас гэтай выбарчай кампаніі. Каб не раскрываць, як кажуць, все наши козыри тут и теперь. Не показать, у яким гаражи вы шины подрыхтовали, склады склали. Но я этого ничего не казал. Дякую великий, Игорь Барысов. Поспеху. Дякую.